Аркадь Куляшоў, «Бярозка». Стоит яна ў срэбнай кашулі, адна на пагосце. Варожыя кулі пакінулі след на бярозце. Стаялі чужынцы, ды цудам бярозка ўцалела. Стаіць яна, нібы дзяўчына, на месцы расстрэла. Не плач жа, бярозка, не лі свае слёзы, красуня. Над люстрам ракі запляці свае косы, красуня. Цябе не застрэлілі і не пагналі ў няволю. Расціш ты на радасць і рэшце, і людзям, і полю.